Трагікамедыя, сатырычная камедыя, камедыя-рэпартаж, сентыментальны фельетон. Творамі гэтых жанраў узбагаціў беларускую літаратуру Андрэй Макаёнак, стагоддзе якога святкуецца сёлета. На выставе прадстаўлены фотавыявы пісьменніка, зробленыя Уладзімірам Крукам. Гэта такі летапіс жыцця Андрэя Макаёнка за працай, на творчых сустрэчах, з начытках п'ес, сустрэчы з дачкой Залы Андрэеўнай, з сынам Сергеем. Вельмі цікавы такі альбом, вельмі цікавыя здымкі. Вось Алла Андрэеўна падзялілася з намі, мы зрабілі сканы з гэтага альбома і таксама шмат такія фотаздымкі прадстаўлены на нашай экспазіцыі. Да 90-годзя з дня нараджэння драматурга Алеся Петрашкевіча яго дачка і ўнук перадалі для тэматычнай экспазіцыі музея асабістыя рэчы пісьменніка і фотаздымкі са спектакляў паводле яго п'ес. Гэта асабістыя рэчы, якія маглі стаяць на стале Алеся Лявоновича. Гэта статуэтка з выявай ваяра, куляры і цікавы гадзіннік са свята народнага гумару, якое праходзіла ў Аўцюках яшчэ з 95 года. Алесь Лявонавіч разам з Уладзімірам Ліпскім, яны былі аднымі з арганізатараў вось гэтага свята. 70-гадовы юбілей сёлета адзначае драматург Алексей Дударэў. Эскізы касцюмаў і сцэнаграфію да першых спектакляў па яго творах распрацоўваў мастак Дмітрый Мохаў. Гэта п'еса «Палачанка», а спектакль «Рагнеда і Уладзімір». Гэты спектакль ставіўся ў Гродзенскім абласным тэатры ў 98 годзе. Вось гэта сцэнаграфія якраз прадстаўлена на нашай экспазіцыі, эскізы касцюмаў да гэтага спектакля. І таксама знакаміты спектакль «Купала», таксама першая пастаноўка, якая ставілася ў Гомельскім тэатры ў 94 годзе. З часовай літаратурна-дакументальнай экспазіцыі «Творчасць як жыццё» можна пазнаёміцца ў музеі гісторыі беларускай літаратуры да 21 студзеня.